Над Вільняй павольна плыў звон. Званілі ў праваслаўных цэрквах, званілі ва ўсіх касцёлах ад вострай брамы да Антокаля. Пад гэты звон, які зусім не пасаваў да празрыстай вясновай лістоты, пакідала горад брычка, у якой, заціснутыя паміж чамаданамі і кофрамі, сядзелі два, цяпер ужо шасцікласнікі, хлопцы. Пан Юры, збіраючыся ехаць з Вільні на ўвесь час, дабіўся ў папячыцелі вучэбнай акругі дазволу, каб сын і Мсціслаў здалі экзамены датэрмінова. Яны і здалі, з вышэйшымі адзнакамі па ўсіх дысцыплінах. У апошні момант пан Юры, лаючыся, паведаміў хлопцам, што губернскія дваранскія справы прымушаюць яго на тыдзень затрымацца ў Вільні і што ім давядзецца, каб не мазоліць вачэй сябрам, якія ўсё яшчэ пацелі над вакабулумі ў сватаянскім гімназічным падвор'і, ехаць адным пад наглядам Халімона Кірдуна. Грэх сказаць, але сябры ўзрадаваліся і абставінам пана Юрыя, і падарожжу. Загорскі бачыў гэта і апраўдаў хлопцаў. Што зробіш? Больш за ўсё на свеце маладосць любіць самастойнасць. Брычка ляскатала па бруку, а Алесь бачыў на тратуары бацькаву постаць. Потым тройка завярнула на дамініканскую. Коні нерваваліся, бо са званіцы сабора дамініканаў падаў густы чорны звон. Над усёй Вільняй гаварылі званы. Дамініканам праз нейкіх 100 сажняў басавіта адказаў святы Ян. Злева пацягнуліся святаянскія муры, дзе была гімназія. На другім паверсе, пэўна, якраз гадзіну таму назад, селі за сачыненне малодшы Біскуповіч, Ясюкевіч і цельпукаваты Грыма. Звон суправаджаў брычку па ўсім яе шляху праз горад. Званіў Ян, званіў касцёл базыліянаў, плакала святая Тарэса. І нават калі горад знік, вецер яшчэ часамі даносіў да ўшэй юнакоў далёкае водгулле званоў. Званы плакалі. Плакаць было чаго, хоць улады ў гэтым і не прызнаваліся, даючы загад аб імшы. Набліжаўся час расплаты за слепату, за 40-гадовую ўпэўненасць у сваёй непераможнасці. 1 красавіка саюзнікі засыпалі Адэсу бомбамі, разлілі па яе вуліцах, садах і прычалах мора агню. Чарнаморскі флот амаль адразу страціў ініцыятыву, а потым і зусім засеў у Севастопольскай бухце і быў патоплены. На поўдзень, дзе ваявалі, пайшло з сухадольскага наваколля зусім не шмат людзей, і ў тым ліку малады граф Ілля Хаданскі. Выйшла ў яго нечакана. Яшчэ напярэдатні не думаў, але тут прыехаў па дарозе ў Севастополь у свой маёнтак Курылавічы 18-гадовы прыгажун гусар Мішка Якубовіч, адзіны з падкаемцаў удовага бацькі, што недаўна адышоў у лона Аўраамля. Счаслівы спакаемца, не спадзяваючыся на лепшае ў той касталомцы, куды меў трапіць, загуляў з усёй самаадданнасцю гвардзейца і пацягнуў з сабою Іллю. Равеснікі пачалі піць і сваволіць. Магілёўскія камеліі, жанчыны не зусім прыстойнай вуліцы ў Сухадолі, корчмы, рэстарацыі, гасцяванне ў суседзяў, дзе было шмат моладзі, нічога не прамінулі. Насвавалілі яны з Іллём вышэй меры. П'яныя намагаліся патрабаваць сатысфакцыю ў губернскага скарбніка. У таго была маладая палюбоўніца, і было вырашана, што няхай адзін з сяброў і наложыць галавою, дык затое другому будзе добра. Скарбнік пад маркай перагавораў аб дуэлі ледзь не здзейсніў падступны план завабіць сяброў да сябе ў двор і там сіламі прыгонных адхвастаць абодвух, як марцэліных сабак. Сябры ледзь прабыліся на волю са зброяй у руках, а потым у гневе на хамства і недалікатнасць скарбніка абзывалі яго пашахонскім графам, і з кампаніяй сяброў тры ночы запар ірвалі ля ягонага дома петарды. Потым, якраз на судны дзень,
пусцілі ў сінагогу спайманую недзе саву, а дзверы моцна падперлі тоўстым калом. Паліцмайстар спрабаваў бы сунімаць іх. Яны, заплаціўшы задатак, прыслалі да яго на падвор'е труну, абабітую глазетам і магільную пліту з гранітным крыжам, на якім было ўжо высечана ўсё, што трэба, акрамя года смерці. Паліцмайстар з гора запіў, а ўсе прынады склаў пад павець на сваім двары. Усё дзешавей абышліся. У сухадоле разышліся. Была пільная патрэба выпіць з афіцэрамі на гаўптвахце. Узялі будынак абвахты, спаліўшы з надветранага боку пут і 4 фунты серы. Калі варта разбеглася, выцягнулі ачмурэлых калег з будыніны і умыкнулі ў курылавічы, дзе і пілі 3 дні. Там іх і заспеў і сельнеў, што прыехаў у госці да вежы, і, дачуўшыся пра свавольствы, паехаў сунімаць вісусаў. Прачухана даў надзвычайнага і параіў, калі не хочуць высылкі, кінуць хутчэй ідылічнае развітанне з мілай радзімай і ехаць далей. Ілля Хаданскі, якому ўсё роўна не было куды падзецца, пайшоў з Якубовічам добраахвотна змагацца за айчыну, веру і государа. Тым усё і скончылася. Айсленеў пасля непрыемнай гэтай размовы паехаў зноў у вежу. Стары узрадаваўся. Алесь сядзеў трохі ў іхняй кампаніі. Толькі тыя сядзелі за сталом, папівалі каву і віно, а ён залез у самы зручны куточак, палажыў сабе на калені Дафніса і Хлою. Такія рэчы за апошні час пачалі цікавіць яго. І то слухаў, а то і чытаў. А на вітражах вакол плылі дзівосныя птушкі, рыбы і крылатыя жанчыны. Яны свяціліся наскрозь так, як ніколі не свецяцца звычайныя фарбы. Свяціліся гранатавым, жоўтым, апельсінавым колерам, як свецяцца на сонцы келіхі з віном. «Прайдзі светы», – усміхнуўся вежа. «Ну што яны, скажыце вы мне, граф, зробяць з тымі французамі ды ангельцамі?» А нічога, румяны як яблык, твар графа з яснымі вачыма і свежымі зубамі быў грэблівы. Што ў іхняй галаве, акрамя гэтай брыдоты савою ды п'янкі? Ото і я кажу, скажыце вы мне, хто тут мае рацыю, тыя, што ідуць біцца, ці тыя, што чакаюць? І Сленяў скасіўся на Алеся. Дзед зрабіў абурнае аблічча. «Тут я і сам не ведаю», – сказаў граф, пагладжуючы сівыя бакенбарды. «Скажу толькі, што нас паб'юць усё адно, неадменна. Дрэнны, пусты чалавек добраахвотна пад кулі не пойдзе. Пойдуць лепшыя і загінуць, а іх і без таго не густа». «Б'юць», – сказаў дзед, – «ой, б'юць, наторкалі нас носам». Гэта ўсе разумеюць. Дазволілі ім пад Еўпаторыяй высадзіць дэсант, такі плацдарм аддалі. І гэтае злашчаснае паражэнне ля Альмы. Што мяне здзіўляе, дык гэта тое, што, дальбог, няма чаго ім асабліва ганарыцца. Салдат наш смелы, безадмоўны, разумны. Лепшы за іхніх па трываласці, цярплівасці, сіле. Ды і генералы ў іх не лепшыя. Гэты іхны Сент-Арно, ён хто? Шулеру былы, акторык з усімі дрэннымі рысамі гэтай прафесіі. Дык у чым жа справа? А тое, што самы моцны салдат, без хлеба, без зброі, без адпачынку, без волі, скора зробіцца дохлай шкапай. І самая лепшая галава, калі на яе 100 дурняў, нічога не можа. Нахімаў, бедалага, як пакутуе. Чалавек з мужнасцю, з любоўю да радзімы, а розная поскудзь, якую ўсё жыццё выхоўвалі ў спадзяванні на загад начальства, на старэйшага дзядзьку, яны з яго пасмейваюцца. Знайшлі ў чалавека загану. Травіць ён у моры.
хоць і адмірал. Што зробіш, калі арганізм такі? Ён травіць, але з мосціка не сыдзе, справу да канца зробіць. Нельсон таксама травіў, сказаў Алесь. Праўда? Узрадаваўся граф. Ну, суцешыў. Я салдат, пасля паўзы сказаў граф, і іду, куды мне загадваюць. Але па сваёй ахвоце я б туды не прасіўся. Чаму? Спытаў дзед. Кожны лішні чалавек – гэта адтэрміноўка канца. Горай, думаеш, не будзе? Спытаў вежа. Горай быць не можа, сказаў граф. Хаця б таму, што кожнае новае цараванне спачатку на некалькі год адпускае гайкі, зарабляе сабе добрае імя. Каб потым зрабіцца яшчэ горшым, чулі мы гэта. Але ж некалькі год, сказаў Усленьев, гэта вельмі важна. І потым амаль абавязкова амністыя. Значыцца, тыя, хто жыве яшчэ, вернуцца. І я сустрэнуся са сваёй маладосцю. Вежа асцярожна падліў графу віна. Вусны старога сумна ўсміхаліся. Я сёння чуў прароцтва, сказаў ён. Прарочыў тут адзін лапатны Єремія. Прасвішчуць яны Свістополь. Нічога дзіўнага. Саракагадовае дрэннае становішча ў арміі, амаль 30-гадовае замоўчванне агульнай прадажнасці, слабасці, жорсткасці да простых, рабства. Усё было добра, падтакнуў вежа. Так ужо добра, што выявілася, пораху не было. Умелі хадзіць на парадах і не умелі пагразі. Заганарыліся. Усю гісторыю думалі напалеонаўскім капіталам жыць. І зноў восень, зноў гімназія, зноў зіма з заснежанымі вербамі над вілей з пахам бярозавых паленняў. Толькі цяпер Алей жыў з Кірдуном і Логвіным. Было б зусім дрэнна, каб не братэрства чартапалоху і шыпшыны, ды не рэдкія, вельмі рэдкія лісты ад Кастуся і яшчэ радзейшыя, стрыманыя сухаватыя цыдулкі ад Майкі. Улетку амаль не бачыліся. Раўбіч павёз дачку на кіслыя воды. А разлука і не ў такіх гадах рэдка вядзе да лепшага. Забываеш голас, жэсты, рысы і ўрэшце нават тое, што лепш за ўсё кажа аб сяброўстве. Непадробленнае адчуванне ўсяго чалавека побач з табою. І ў яе, вядома, новыя знаёмыя, новыя людзі вакол, новыя думкі. Гэта было балюча. А потым зноў прыйшла вясна. Асеў на здраваты снег, дзівосна сінела над горадам чыстенькае з рэдкімі імклівымі аблокамі неба. Аблокі імчаліся з-за гары, за кароткай, нібы назнарок абсечанай зверху гедымінавай вежы. Два паверхі, на якіх прымасціўся і недарэчна, як жук плывунец, махаў паветры лапкамі аптычны тэлеграф, перадаваў дрэнныя весткі. Увесь сакавік і ўвесь май цягнулася ураганная бамбардзіроўка Севастополя. Не хапала зброі, гарнізон абяссіліў і трымаўся ледзь толькі не на цвёрдых людскіх душах. Без дапамогі, без умацаванняў, без правіянту, без абозаў. І яшчэ аб тым, што загінулі Істомін і Нахімаў, што ўлада над людзьмі ў руках тых, якія не здольны кіраваць нават сабой. Усё часцей вітрын, дзе вывешвалі лісты паведамленні з тэатра вайны, можна было пачуць хмурнае. Начальнічкі, трасца ім. Галоўнага, на галаву якога трэба было клікаць трасу, ужо не было. Бомбы падалі на дамы Севастополя, магілы тысяч простых шчасцяў. Бомбы увесь сакавік і май ірвалі паверхню бухты, магілу флоту. Але нават водгулле іх не даляцела да сабора ў далёкім паўночным горадзе, дзе ляжаў у магіле труп чалавека з гранадзёрскім ростам і розумам
абозніка. Настаўнік Гедымін пасля жалобнага набажэнства сабраў гімназістаў у вялікай халоднай аўле і доўгі час маўчаў, гладзячы свае бакенбарды. З разрэзу фалдаў форбінга сурдука тырчаў насавічок, які ён палічыў за лепшае выцягнуць загадзя яшчэ перад пачаткам прамовы. «Плакаць будзе зараз, свідрыгайла», як заўсёды занадта голасна сказаў няўважлівы Грыма. Бліжэйшыя шэрагі грымнулі смехам, і гэта было добра, бо заглушыла сэнс грымавых слоў. Гедыміна клікалі свідрыгайлам за з'едлівасць і дробную звадность. Ці не зашмат гонару яму было ягоным сапраўдным прозвішчы. Той сёй казаў, што і свідрыгайла яму замнога. Крамольны князь меў хаця і ўласную думку і не баяўся змагацца за яе, але гэты быў вернападданны з вернападданных і вечна ганарыўся тым, што ён ісцінна рускі, і ўсіх гэтых палячкоў, хахлоў, затрыбанцаў, жабнікаў, кілбаснікаў, жыдоў і іншых іншародцаў цярпець не можа. «Зноў Грыма?» – пагрозліва спытаў Гедымін. І тады, разумеючы, што ў такі момант гнеў гэтай падлы можа каштаваць усе славу тройкі за паводзіны, Пятро Кісюкевіч узвысіў свой мілагучны, бы музычная скрынка зайграла, голас. «Прабачце, пані настаўнік, гэта я!» «Што такое?» Бледна-блакітныя вочы Гедыміна дапытліва глядзелі ў нявінныя, шырыя вочы Петрака. Вочы Ясюкевіча не маглі хлусіць. Вочы Ясюкевіча не ўмелі хлусіць. Як бы ён ні сваволіў, яны былі простыя і сумленныя, гэтыя вочы. Такому хлопчыку магла б паверыць і пусціць яго ў дом нават самая багатая з касцельных дэвотак. «Ну, трохі больш мякка», – сказаў Гедымін. «Я выпадкова наступіў яму на мазоль», – сказаў Ясюкевіч. «Што ён сказаў?» «Плакаць будзеш зараз, не дбайла», – аддана і проста сказаў Пятрок. «Добра», – памякчыў Гедымін. «Маеце шчасце, Грыма», – падумаў. «А за тое, што ўжываеце мужыцкую гаворку, будзеце мець клопат, Ясюкевіч. 500 разоў перапішыце гэта па-французску, руску і нямецку». «Па 166 і 2/3 раза на кожнай мове?» – прыкінуўшы шэптам, сказаў Мацей Біскуповіч. «Як з 2/3 быць, га?» «Дзякуй, Пятрок», – на гэты раз шэптам сказаў Грыма. «Танна вылез». Сашка Волгін, Алесяў цёзка, падміргнуў Грыму. «Нішто, выручым». Сашка вызначаўся з усіх фенаменальнай здольнасцю падрабляць руку кожнага чалавека так, што той і сам не адрозніў бы. «Гімназісты славутай нашай гімназіі», – ціхім і прачулым голасам, які аж дрыжаў ад хвалявання, пачаў Гедымін. «Вялікае гора напаткала нашу краіну. У Бозе пачыў наш імператар, наш палкаводзец, гаспадар рускай зямлі Мікалай Паўлавіч, чалавек вялікай духоўнай моцы, дабрадзей усяго нашага народа, зіджыцель светлага храма нашай будучыні і пакуль што самая светлая асоба нашай гісторыі пасля Пятра Вялікага». «Пакуль што», – буркнуў Грыма. «Ліс», – з ненавісцю гледзячы на Гедыміна светлымі вачыма сказаў Сашка. «Пры кожным выпадку такое скажы, не памылішся». Голас у Гедыміна сарваўся. «Рускі народ у журбе і тузе». «Сашка», – шапнуў Алесь, – «ты ў журбе, ці можа ў тузе, га?» «У вялікай», – усхліпнуў Сашка, – «проста рыдаю. Харошы быў чалавек, хрысціянін. Даўгі за Пушкіна паабяцаў заплаціць, калі той на ложы смерці выспавядаецца і святыя дары прыме. Заплаціў». Гедымін глядзеў некуды у гору вачыма, у якіх аж трапеталі сердэчныя замілаванні і скруха. «Ён тужыць бязмерна наш рускі народ. Ах, каб ты спрах», – ціха сказаў Сашка. Грыма штурхнуў яго пад рыбрыну. «Цс, пасадзіць у карцер, хто тады паможа?» Алесь ціха смяяўся.
Ён ведаў, што гэта Волгін быў завадатарам гісторыі з гедымінавай радаслоўнай. Сабралося некалькі хлопцаў і склалі жартоўнае дрэва годнасці настаўніка, дзе сама менш сем продкаў былі ўсе, хто хочаш, толькі не рускія, а бацька – паляк. Потым Сашка напісаў ліст почыркам гедыміна, а ў лісце было пакаянне ў тым, што вось да гэтага часу ён, гедымін, толькі вонкава трываўся праваслаўнага абраду, а сам лічыў яго за ерась і схізму, і не хоча больш губіць сваю неўміручую душу. Тым больш, што ягоны гедымінаў бацька быў паляк, і ўсё жыццё змагаўся з неправеднай справай мітрапаліта літоўскага Йосіпа Сімашкі, які злашкодна і падступна вынішчаў унію. І што ён, гедымін, у гэтым дастойны сын свайго бацькі і просіць лічыць яго надалей католікам. Тым больш, што ў яго гедымінавым дваранскім гербе ёсць крыж. А ўсім вядома, калі ў гербе ёсць крыж, гэта азначае, што продак быў выхрыстам. Ліст з радаслоўнай накіравалі віленскаму папячыцелю і сталі чакаць, што з гэтага будзе. Папячыцель паверыў. Яму здалося, што гедымін з'ехаў з глузду. Ён выклікаў рымскага каталіка і нашчадка выхрыстаў да сябе, і там, за шчыльна зачыненымі дзвярыма, адбылася бурная размова з высвятленнем адносін і тлумачэннямі, спачатку толькі гедымінавымі, а потым узаемнымі. Гедыміна ледзь не хапіў удар. Завадатараў свавольства шукалі, але не знайшлі. Настаўнік тым часам дабраўся да апошніх хвілін хрысціяніна. Голас дрыжаў, рукі, ускінутыя на ўзровень твару, далонямі да яго калаціліся. Нібы вось-вось маглі ўпасці на вочы, каб ніхто не ўбачыў слёз, ды толькі жахлівае намаганне волі трымала іх. Ён кіраваў, як сапраўдны уладар. Ён жыў, як чалавек. Ён любіў супругу, як хрысціянін. А адыходзіў да продкаў, гедымін зрабіў разгублены жэст рукамі, як нібыта сумясціўшы ў сваім апошнім слове ўсе свае якасці. Я не пабаюся нават сказаць іпастасі. Слухайце гэтыя словы. На ложы смерці ён сказаў сыну і спадкаемцу свайму: «Служы Расіі, сын мой. Я хацеў узняць на свае плечы ўсе цяжкасці, каб пакінуць табе вялікую дзяржаву, спакойную, упарадкаваную, шчаслівую». Але вышэйшая воля меркавала іначай. Гедымін паклаў руку на горла. Ён ляжаў на сваім простым ложы, накрыты салдацкім плашчом. Вы ведаеце, ён заўсёды спаў, як просты воін. Ён усё жыццё не накрываўся нічым іншым. І гэты плашч увойдзе ў гісторыю на роўні, не, вышэй, з трыхвуголкай Наполеона, з ягоным шэрым паходным сурдутам і простым кіем Петра Вялікага і сядлом пад галавою Святаслава. Плашч простага салдата. Рыданне раздёрла горла настаўніка. І ён сказаў сыну свае апошнія словы: «Вучыся паміраць». Гедымін зрабіў доўгую паўзу. Вы чуеце гэтыя словы? Гісторыя запіша іх на свае скрыжалі. Вучыся паміраць! Вучыцеся паміраць! Вось які апошні запавет ён пакінуў нам, панове. Слёзы тачыліся праз карцінна прыціснутыя да аблічча рукі настаўніка. 3 месяцы прайшло з таго часу. Далёка ад паўночнай магілы чалавека-хрысціяніна, не даходзячы да яе нават фотгуллям, густа-густа падалі бомбы на бухту, магілу флоту і горад, магілу велічы. І яшчэ на шматлікія магілы людзей. Бо нехта вучыў паміраць, а не жыць. Аддалі Малахаў курган. Пайшлі з Севастополя.
расплаціліся за ўсе дзесяцігоддзі, у якія распіналі ўсё як ёсць маладое, смелае, годнае. А між тым апошніх слоў імператара, за якія так распіналіся тысячы гедымінаў, зусім не было. Іх прыдумалі потым, каб людзі вучыліся гінуць, не наракаючы. У жніўні 1855 года да Алесі, які ў гэты час жыў у вежы, прыскакаў з Агорчыны Логвін, прывёз ліст у грубым пакеце шэрай паперы. «Дружа», – пісаў Каліноўскі, – «я скончыў сваю матчуху пра гімназію, еду паступаць у альма-матар, у Маскву. Хацелася б убачыцца з табою, ды толькі ведаю немагчыма. Трохі-трохі падзарабіў, атрымаў у начальніка губерні пашпарт і падарожную за нумарам 56. А ў ёй усё. Двухгаловая курыца, рубель з срэбрам гербавых узносаў, прыкметы, аблічча, авальнае цяжкае, год 17, рост сярэдні, валасы цёмна-русыя, бровы чорныя, вочы сінія, нос і рот памяркоўны, трохі велікаваты. Падбародак звычайны, распісалі, хоць ты на вёску да раскольнікаў уцяшы, і то знойдуць. Такая лухта. Пачынаецца падарожнае, як выявілася, словамі, па ўказу яго вялікасці гасудара імператара Александра Мікалаевіча. Аж вояк, нібы кожнага з падарожніх ляпае па плячы. Едь, братка, шчаслівай табе падарожы. Вось я і еду. У Мінску зрабіў перапынак на 4 дні, адсюль пішу. Горад вялікі, даволі такі гразны. Толькі вельмі ўпадабаў залатую горку з капліцай старога руха. Дрэвы вакол, і так прыгожа блішчыць наводаль свіслач, і дамы за ёй, і цэрквы. Добра сядзець і марыць. Падарожжа пакуль тое падабаецца, едзеш сабе, ні аб чым не думаеш, званок не звініць. Наперадзе воля, бачыш людзей і іншыя мясціны. 10-га траплю, калі верыць падарожнай, у Воршу. Буду там гадзіны 4, зусім блізка ад цябе. Нейкіх сотню з лішнім дакладна не лічыў, вёрст. Але гэта таксама далёка, так што не ўбачымся на гэты раз. І дорага. Мне прагонных за 2 кані з правадніком выпала нешта каля 7 рублёў. Табе будзе ў 2 канцы рублі 2,5. Чаго ўжо тут? Дык ты ў гэты час проста падумай, што я блізка, і я абавязкова адчую. А калі скончыш на будучы год гімназію, што мяркуеш рабіць? Сядзець мядзведзем у сваім берлогу ці ехаць вучыцца далей? Калі другое, едзь туды, дзе я. Пагаворым аб усім, ёсць шмат цікавых навін. Алесь пайшоў да старога вежы. Той сядзеў на сваёй улюбёнай терасе. Унук спыніўся, не хочучы яго турбаваць. «Я чуў цябе яшчэ за 5 пакояў», – не ўздымаючы павек, сказаў дзед. На ўнуку былі пантофлі на тоўстай мяккай падэшве. «Што ў сябе там?» – працягнуў руку вежа. Алесь падаў яму ліст. Стары пан расплюшчыў вочы. «Твой кастусь», – сказаў ён. «Ты даеш мне, каб я прачытаў?» «Так». Пан Даніїл далёка адставіў руку з лістом і стаў чытаць. «Яго добры роўны почырк», – сказаў ён. «Ён часам не з памяркоўных і акуратных». Вочы ягоныя, відаць, убачылі словы «двухгаловая курыца», і ён усміхнуўся. «Прабач, сам бачу, што гэта не зусім тое. Ну а што, калі недзе ў Бабруйску сядзіць паштмайстра Шпекін?» Чырвоны Алесь паціснуў плячыма. «Пячаць», – сказаў ён. «Пячаць», – перадражніў дзед. «Пячаць можна зняць гарачай брытвай, а потым пасадзіць на места». Дачытаў да канца. «З небагатых», – сказаў ён. «Я казаў вам гэта, дзядуля. Вы і надалей намераны карыстацца паслугамі дзяржаўнай пошты для перадачы адзін аднаму свежых параўнанняў і шчырых выказванняў пачуццяў, падобных на гэтыя? Мы іначай не можам гаварыць, мы далёка адзін ад аднаго. На што ты паказаў мне гэта? Я хацеў яшчэ раз паказаць вам, які ён». «Калі ты хацеў паказаць мне, які ён разумны, то ты не мог бы дасягнуць сваёй мэты лепшым чынам. Я ў захапленні ад яго разумовага ўзроўню і асцярожнасці.
Ён працягнуў руку па цыгарку. Я на сёмым небе ад яго высакароднага захаплення радзімай. Але трэба таксама мець хаця трошкі розуму. Дзеэта, ні слова больш не кажучы, пускаў пахучы дым і пісаў цыгаркаю паветра нейкія дымныя іерогліфы, якія расплываліся раней, чым хто-небудзь мог бы іх прачытаць. Ён рабіў гэта доўга, вельмі доўга. Дзедавы думкі прачытаць было цяжэй, чым гэтыя шэрыя жывыя знакі ў паветры. Кандраці з'явіўся ў дзвярах нечакана. «Што?» – спытаў вежа. «Нікога больш не было?» «Я быў бліжэй за ўсіх», – сказаў Кандраці. Алесь уцяміў, што ўвесь гэты час вежа трымаў нагу на званку пад сталом. «Слухай, малочны брат», – сказаў вежа, – «я ведаю, ты сам адчуў, што нешта здарылася ў доме. Магчыма, хацеў даведацца, што прывёз Логвін». «Вельмі трэба», – буркнуў Кандраці. «Але ты ўсё ж не хлопчык, каб ісці на кожны званок. Ты брат і наглядчык лясоў, твая жонка, другая гаспадыня ў доме пасля Юхрасіні». «Да ўжо», – сказаў Кандраці. «Ніхто не забароніць маёй жонцы памыць падлогу, калі яна захоча. Паня якая!» Дзеда секся. «Што трэба пану брату Даніілу?» «Тройку для паніча», – сказаў дзед. «Зараз». Кандраці пайшоў. Некаторы час панавала маўчанне. «Дзеду», – ціха сказаў Алесь, – «я вам гэтага ніколі не забуду». «Не варта падзякі», – сказаў дзед. «Я эгаціст, ты ж ведаеш. Я хачу, каб у дзяржаўнай пошты было хаця на два пісьмовыя доказы менш. Мне не хацелася б, каб цябе сваім кастусём за лухту заслалі некуды на Орскую лінію, як гэтага твайго хахла. Я разумею». Вежа ўздыхнуў. «Сёння якое?» «Дзявятае. Адны суткі. Калі паспяшаешся, можаш сустрэць. Тады лепей верхам», – дзед памаўчаў. «Так што хапай яго на яме і цягні сюды. Перадай. Не прыедзе, табе будзе балюча, а я за цябе пакрыўджуся. Цікава паглядзець, што то за птушка, з якой дзяліцца даводзіцца». Суля ў каня падала ўжо мыла, калі Алесь, мінуўшы алею, што вяла да белых муроў і сляпучых макавых куцэінскага манастыра, вырваўся ўрэшце на край высокага плато і ўбачыў стромы спуск дарогі, сінюю істужку нешырокага тут Дняпра, а за ёй гарадок, што утульна прымасціўся між Дняпром і невялікай рачулкай. Конь, асядаючы назад, спускаўся да наплыўнога моста, які не хлямя жа ляжаў на вадзе. Алесю не было часу разглядаць усё. На станцыі чакаў, і вось-вось мусь паехаць Кастусь. Конь загрукатаў падковамі па насілі. Воз з сенам трапіўся якраз на сярэдзіне, і вада заліла бабкі каню. Конь пацягнуўся да вады, Алесь падняў цуглямі ягоную галаву. Справа тырчалі з вады магутныя напаўразбураныя аркі каменнага моста. Калісь, відаць, такога шырокага, што тры вазы сена маглі праехаць побач, і яшчэ засталося б месца двум коннікам. Гэта былі руіны моста на крыві, на якім калісь вырашалі свае багаслоўскія пытанні заднепроўскія манахі з іхнімі прыхільнікамі і гараджане з католікаў, узначаленыя шкалярамі з езуіцкага калегіума. А паколькі на доўгія дыспуты ні ў кого не хапала ні часу, ні розуму, то пераконвалі адзін аднаго ў справядлівасці свайго Хрыста спосабам, у якім было мала талеранцыі, яшчэ менш гуманізму. Не апошнімі довадамі ў гэтай спрэчцы было завушэнне розных ступенёў моцы ўдары Бібліяй ці каўчэжцам па галаве выспяткі. Да ліку неабвержных доказаў, якія даводзілі няслушнасць апанента і з якімі ўжо не было як змагацца, належалі ўдар бязменам па галаве і скіданне з вышыні ў ваду. І так цягнулася 200 год, невядома на чыю карысць. Свае сваіх. Узняўшыся на другі бераг, Алесь зноў пагнаў каня. Прымігнулі з левага боку замчышча, Мікалаевская царква і два касцёлы. Наводдаль лёгка ўзносіліся ў неба дзве званіцы пакрова гумённай царквы. Замкавай вуліцай вырваўся на Петербургскую, высякаючы падкомы іскры з каменных пліт. Каля аднапавярховага каменнага будынка
ямской станцыі стаяла запыленая, хоць ты пальцам па ёй пешы, паштовая карэта. І людзі стаялі на прыступках, а фурман з паштальёнам прывязвалі ўжо вяроўкамі кофры і скваяжы. Ён асадзіў каня і скочыў з яго, кінуўшы па вады. Нейкія не тыя людзі, стары чыноўнік з клуначкам, жанчына ў шапцы, відаць, ягоная жонка, семінарыст, два шляхцюкі з сярэдніх. Скажыце, дзіліжанс па смаленскай лініі рушыў ужо? У той самы момант, як спытаў гэта ў семінарыста, з радасцю убачыў, што не спазніўся. Кастусь сядзеў ля сцяны на лавачцы. Сядзеў, палажыўшы падбароддзе на сугіб рукі і глядзеў сваімі сінімі вачыма, як запрягаюць коней. Глядзеў пахмура і з відочнай нудотай. Гэта быў і той, і не той Кастусь. Валасы па-ранейшаму падалі назад, паказваючы высокі і чысты лоб, але былі даўжэйшыя. Ледзь прыкметна прабіваліся вусы, і хлопцаў рот здаваўся ад асмужнага сеню над ім яшчэ больш уладным. Апрануты ён быў у сурдуцік, у бежавыя нанкавыя панталоны і запыленыя паўботікі. На гожай мускулістай шыі сцягваў каўнер белай кашулі шырокі чырвоны гальштук. Каліноўскі узняў галаву і доўгім непаразумелым позіркам, нібы не пазнаючы, абёў цёмнага ад загару юнака. «Алеська! Кастусь!» «Панове!» – сказаў гарэлачным голосам стайцыйны наглядчык. «Проша сядаць! Я еду зараз!» – яшчэ цішэй сказаў Кастусь. «Вой дыліжанс!» «Пайшлі яны са сваім дыліжанцам!» – выгукнуў Загорскі. Кастусь бянтэжана муляўся. І тады Алесь працягнуў яму рукі. «Кастусь! Во ды Кастусь! Алеська! Братка! Алеська!» Яны кінуліся адзін да аднаго ў абдымкі. Коннікі няспешным трухам выехалі з грымотнай засені векавой пушчы і ўбачылі пад страшным стромным урвішчам Дняпро. Ён спакойна і рэдка зіхацеў, скакаў дробнымі хвалямі, як сіняе срэбра. Яны ехалі адны, далёка наперадзе ўсіх астатніх. Логвін з падстаўнымі быў, відаць, ледзь не за вярсту. Ноч спалі ў котчым вазку, але дошчыцы сустрэлі трэцюю падставу і зноў пераселі ў сёдлы. Хаця з Кастуся быў і не зусім добры яздок. Кастусь ехаў на снежным ургу, той быў спакайнейшы, а Лесь на тромбе, які нікога не хацеў ведаць, акрамя гаспадара. «Дзівос, на якой прыгажосці коні», – сказаў Каліноўскі. Лесь усміхнуўся. «Ведаеш, я аднойчы яшчэ дзіцем саснюў дзівосны сон. Разумееш, была ноч і туман, і доўгія конскія шыі над белым возерам. І коні. Белыя дзівосны прыгажосці. Я ляжаў ля згаслага вогнішча, а коні схілялі галовы і дыхалі цёпла. А паміж коней стаяла мокрая жарабятка. Снежная ўсё, а хвост смешны, тоўсты, і туман збягае, а ўсюдых белыя коні. «Ты, Алесь, часам вершаў не пішаш?» «Спрабую», – чырванеючы адказаў Алесь. І тут пачуў нешта такое, чаго ніяк не чакаў ад Кастуся. «І я часам таксама», – натуральна проста сказаў сябар. «І добрыя вершы?» «Дзе там?» – уздыхнуў Кастусь. «Каб пісаць добрыя, трэба ўвесь час працаваць, а я…» «Мне здаецца, не ў гэтым цяпер наш лёс». Алесь здзівіўся, так пазмрачнеў раптам твар сябра. Нешта пакутлівае з'явілася ў яго вачах. Ён быў зусім не падобны на Яраша Раўбіча, ягоны сябра, але агульны выраз вачэй, вуснаў, сунутых броў, зрабіў іх на хвіліну вельмі падобнымі. «Цябе нешта прыгнятае?» – спытаў Загорскі. «Потым, Алесь». «Бачу», – сказаў Алесь, – «ты не хочаш, але…» «Я не хачу, але гэта вышэй за мяне». «І таму ты не хочаш пісаць вершы? Але ж лёс паэта – самы шчаслівы лёс». «Хто гаспадар у сваім лёсе? Хто ведае, колькі яму дадзена жыцця і калі прыйдзе смерць?» Коні ішлі ледзь не над самай стромай. Салодкі магутны вецер ляцеў за Дніпра, нёс сабою пах стагоў, водар звялай лістоты, якой іх прыкрылі зверху, пах сырасці і балотных кветак са старыкаў. «За такую землю ўсё аддаць можна», – ціха сказаў Кастусь. «Усё». І вярнуўся да ранейшай думкі.
А наконт таго, што твой дзед так накінуўся на цябе за мой ліст, то тут я зрабіў як апошні ёлуп. Ён, відаць, усё разумее. Што ўсё? А тое. Тое, што раней душылі і хвасталі, а цяпер патроху ціснуць. Забярэ ў чалавеку адзін дзень сваякоў, хлеб, волю, мову. Ён жа ўзбунтуецца, і ён зброю возьме. А тут ціснуць патроху, па каліве, па слоўцы, па чалавеку, па песні. Непрыкметна адбіраюць. Так, Алесь матлянуў галавой. І ўсё ж, пакуль тое цягне цяплейшым ветрам, вясною, па севастопальскай вясною, калі ўжо так называць. Пачакай, дасца яна нам яшчэ ў знакі тая вясна. Яны заўсёды так спачатку. Адпусцяць нібыта, а потым грабуць ды скубуць. Но не брыкайся. Адпусцілі ж? Урга пакасіўся на ездака нервовым вокам. «Новы цар, здаецца мне, дабрэйшы», – сказаў Алесь. «Паглядзім», – сказаў Кастусь. «Паглядзім, які ён будзе, як прыпячэ». Яны сядзелі троху ў бібліятэцы за кавай. Дзед у сваім крэсле, юнакі падкучыўшы ногі на канапе. Праз расчыненыя вокны лілося цёплае вячэрняе паветра і зянне месяца. Дзве свечкі ў кутым жалезным падсвечніку асвятлялі высока над сталом сухое аблічча старога вежы, яго сутуленыя магутныя плечы, сплеценыя пальцы жмаркаватых рук. Здзед з прыхаванай цікаўнасцю раз-пораз паглядаў на Кастуся. Хлопец падабаўся, не падабаўся старому. Ён-то і разумны, відаць, і шчыры, але адкуль ім такая самаўпэўненасць? Пачуццё гэткай сваёй рацыі. А Кастусь разглядаў сівую грыву валасоў, хвалю белых карункаў на пукатых яшчэ грудзях і думаў. Таксама яшчэ выкапень. Проста сей астальной і стаі славны екатерынінскіх арлов. Нібы закансервавалі яго тут. І на табе яшчэ. Разглядае. Пры сустрэчы дзед амаль нічога не сказаў яму, акрамя незначных слоў прывітання. Потым хлопцы абедалі і вось сядзелі, мацалі адзін аднаго вачыма. «Дык гэта ты, значыць, ёсць Кастусь?» «Кастусь, Сымонаў сын Каліноўскі». «Дваранін?» – спытаў дзед. «Цяпер зноў дваранін», – сказаў Кастусь. «Як гэта? Хіба можна быць сёння дваранінам, завтра купцом, а паслязаўтра зноў у дваране пасунуць?» «Ну, пры такім урадзе, як наш, усё можна», – зрабіў Кастусь першы выпад. «Сёння чалавек смецце, завтра дваранін, паслязаўтра зноў смецце». Алесь усміхнуўся, заўважыўшы, як адно з крылатых броваў вежы прыўзнялося ў непрыкметным для старонняга здзіўленні. «Дык як жа гэта выйшла? Мо ўжо ты раскажаш мне?» «Магу». Вежа зручней прымасціўся ў крэсле і праз краёчак кубка кінуў на юнака дапытлівым хітрым вокам. «У 17-м стагоддзі мой продак, Амброзій Самойлаў Каліноўскі, купіў маёнтак у бельскай зямлі. І неблага зрабіў», – сказаў вежа. «Мы там не прабылі і сотні год. Роўна праз 90 у 1769-м прадзед прадаў маёнтак. Даўгі прыціснулі, моцныя суседзі памаглі. Як жа клікалі яго высакароднасць? Мацеем. А далей пачалі жыць так. Што праўда, ў шляхецтве нам не адмаўлялі. Пацвердзілі яго 33 гады назад на беластоцкай губернскай зборні. А праз 10 год, пасля паўстання, пачалі нас усі гнаць у аднадворцы. Тысячы людзей пайшлі ў падатковы стан. Бацька пабіваўся, як той лін аб лёд. Праз 4 гады пасля паўстання ён... А яму ішоў уже 41 год, і пазнавата было пачынаць справу. Але з голаду здыхаць таксама рана. Пазычыў у фабрыканта за стралінкі Ігнація Бонды грошай, ды сам далажыў, ды адкрыў у мастаўлянах сваю справу. Пан Радавіцкі дазволіў, шкадаваў без зямельных, ды і гонар, спаспешствовал промыслам в краі. Спачатку было на фабрыцы 4 варштаты. У год майго нараджэння, у 38-м, ужо 9, 17 рабочымі. А ў 40-м годзе, калі Бонда паступіўся сваёй доляй,
стала ўжо 12 варштатаў і 20 рабочых. Вежа слухаў гэтую сумную гісторыю пакутнай бітвы за дабрабыт, кавалачак хлеба і незалежнасць без усмешкі. Вочы яго былі ласкавыя і сумныя. «Пяўся, як вол у баразне», – казаў далей Кастусь. «Дзіва, што такая сям'я. Трэба было ўсё павялічваць колькасць варштатаў. Узбіваўся ўжо на 15, а тут ледзь не крах. Палатніна пачала выходзіць з моды. Вядома», – зноў вяртаючыся да ўлюбёнай іроніі, сказаў Вежа. «Куды ўжо нашым дарабковічам на палатняных абрусах есці, пад палатнянай прасціной спаць, палатнянай сурвэткай выціраць вусны? А што палатніну выраблялі простую? І простую, і чынаватую, і клячастую. Але ўсё ледзь не пайшло макам». Выручыла лібаўская філія данцыгскай фірмы «Ленкі і Берг». У іх на палатніну заўсёды попыт, а ў нашым пасведчанні сказана, што нашы сурветкі і абрусы не горшыя, а чынаватае палатно лепшае за замежнае. «Спадобіўся, пан Сымон», – сказаў Вежа. «Спадобіўся, ды не дужа», – сказаў Кастусь. «Бо якраз памерла маці». «Ты яе памятаеш?» – спытаў Алесь. «Дрэнна», – адказаў Каліноўскі. «Амаль не памятаю. Ведаю, толькі прыгожая была. Часам сустрэню жанчыну з добрым гожым абліччам і шукаеш у яе рысах матчыны. Мо такая была, а мо не такая. Не помню. Ведаю толькі, маладая была надзвычай прыгожая». «Якога роду?» – спытаў Вежа. «Вераніка з Рыбінскіх». «Не ведаю». На гэты раз уже ўсур'ёз сказаў стары. «Я дрэнна яе памятаю. Толькі рукі і яшчэ вочы, ды песню, якую спявала. Захварэла задоўга да смерці. Расказвалі якраз, калі хрысцілі мяне. Прывезлі ў Ялаўскі касцёл. Быў позні вечар. Пакуль на бабінцы рыхтаваліся, купель ставілі, пакуль тое, матуля з кумою ды мною пайшлі пад цвінтары прайсціся. Цвінтар там вялікі. Падышлі да магілы Леакадзіі Купчэўскай, швагеркі Ялаўскага пана. Яна маладая памерла, і ўсе казалі, што матуля чымсьці на яе падобная была, толькі прыгажэйшая. І таму маці заўсёды там спынялася. Стаяць. А за помніка, за барэльефа пані Ліёшкі, раптам морда. Ды страхалюдная, зарослая. Пакуль зразумелі, што гэта мясцовы юрод, як кубка кот, ногі ў абедзвюх самлелі. А то ідзе за імі да касцёла, вытанцоўвае, ды кажа нешта на кшталт: «Кумы дзіця схрысцілі, горла крапілі, у кажушаны рукаў паклалі, па дарозе згубілі. Ляжыць дзіця на марозе, свечачкі вакол, пальчыкам варухне, перуны смаляць, кулачок сцісне, грамніцы б'юць, уч чорнага». Маці крок паскарае, а той плачы: «Падбярыце дзіця, добрыя людзі, ці доўга яму халоднаму пальчыкам варушыць? А людцы міма ідуць, а грамнічкі слабнуць, вох-вох». Юрода, вядома, пагналі, ледзь пачалі хрысціць, грымоты за цвінтаром. А гэта сусед Цыпрук Лазарэвіч сабраў хлопцаў і кажа: «Паграмім на шчасце кугакалу». Ну і стралялі ў неба. А ўсім спачатку здалося грымоты. Пасля юродавых слоў жанчыны аж абамлелі: грымоты ўзімку. Хросная казала, з гэтага дня ў маці пачалося. Пачала марнець, чэзнуць. Работы шмат, дзяцей адных 12 чалавек, а яшчэ маладая. Мяне чамусь вельмі шкадавала, кажуць. «Чым жа вы, багатыя панове?» – успомніў дзед. «Дзецьмі ды смехам, ды дняпровай вадой». А Кастусь расказваў далей. Памерла. Бацьку трэба было думаць, як з дзецьмі. Без маці не кінеш. А ў таго Цыпрука Лазарэвіча, што на маіх рэзбінах у неба страляў, сваячка. Ну, трохі з тых гадоў выйшла, калі сваты ля варот аціраюцца. І пры гаросці не першай, але добрая баба. Так і з'явілася ў мяне мачыха Ізабела. Да яшчэ 7 братоў і сёстраў. 19 было б усіх, але двое памерла. Кастусь памаўчаў. У мачыхі знайшліся сякія такія грошы, бацька на скроб,
І купілі мы фальварак, а пры ім 2 сотні 30 дзесяцін зямлі, по 13 дзесяцін на чалавекам. Фабрыку перавезлі, жыць стала як адной купаць, дык і нядрэнна. Ну і што? Падзеліш зноў бязглузіца. Горш за іншых сялян. Бацька старэйшых сыноў вучыцца на свой хлеб і, карыстаючыся, што зямля ёсць, парогі аббіваць. Кукую руку даваць, ось у гэтым годзе ўрэшце уганорылі. Далі сенацкую пастанову. Лічыць уладара фальварка Якушоўка Сымона Стэфанава Каліноўскага год 61-го, веравызнання рымска-каталіцкага, як і нашчадкаў ягоных, дваранінамі. 24 гады спатрэбілася на прысуд. Пачаў дабівацца малады ў 35 год, маці была маладая, здаровая, а дабіўся руінай. Ненавіджу я ўсё гэта. На сківіцах у кастуся хадзілі ў партыя жаўлакі. Гарэлі на шчоках дзве чырвоныя плямы. «Нішто, брат, — сказаў вежа, — вывучышся вось, галава ў цябе добрая, дойдзеш да вялікіх начальнікаў, толькі перайка з меншых ды з малодшых братоў паляціць». «А што? — усміхнуўся кастусь. — І тарыф над галавою павешу, як зельвінскі пісар. За подпіс 3 рублі ды пярог з вязігай. За пацверджанне дваранскай годнасці 1000 рублёў ды жонцы 7 аршынаў аксаміту. А сам я ў сенаце шышка дужа вялікая. Заходзіць государ імператар, выпадкова. Гнаць, кажа, яго за такую таксу. Правільна, буркнуў вежа. Бо ён нам усім цану збівае, скажа імператар. Мне он за канцэсію на пабудову чыгункі колькі плаціць, да і то мала. А тут пірог з вязігай, у дурня і песня дурная». Лілося праз вокны ў пакой святло месяца і змешвалася з ружовым святлом свечак. Алесь бачыў, дзед зноў збіраўся дурэць. «То што, кастусь, — пытаў вежа, — ты, значыцца, паляк?» «Не, я тутэйшы», — асцярожна сказаў Каліноўскі. «Ён беларус, дзеду», — сказаў Алесь. «А гэта што такое?» — непразумела спытаў дзед. І толькі тут упершыню заўважыў, як малады чалавек напружыўся, нібы яго ўдарылі, зірнуў на вежу з мрочнымі вачыма. «Ён жа вам казаў, пан вежа», — сказаў Каліноўскі. «Я казаў табе», — сказаў Алесь. «А, нібыта успомніў вежа, — прыпамінаю, і вы верыце ў гэтыя жарты?» Тут успыхнуў і Алесь, і вежа зразумеў, што зайшоў далекавата, але бес усё яшчэ сядзеў у ім. «Як жа не паляк», — сказаў ён. «Хрысцілі цябе ў касцёле, веравызнання ты рымскага. Ну і што?» Цяжка рухаючы сківіцамі, сказаў кастусь. «Прашу прабачэння, заўтра я хрышчу вас у касцёле, і вы не станеце з гэтай прычыны палякам. А я перайду ў магаметанства і не стану туркам. Будзе беларус магаметанскага веравызна... Будзе беларус магаметанскага веравызнання і беларус веравызнання каталіцкага». «Нядрэнна для пачатку», — сказаў дзед. «І для канца нядрэнна. Тым больш, што ваш малодшы ўнук каталік, па вашаму загаду». Вежа ажно вохнуў, чарцяня біла проста падыхала. «Але ж мясцовасць, адкуль ты родам, гэта Польшча». «Магчыма», — сказаў кастусь, — «але цяпер гэта Гродзенская губернія. А заўтра наш Август далучыць да Гродзенскай губернії Варшаву. А жыхары, якія называюць сябе ліцвінамі, а свой край Літвою…» Размова і падабалася, не падабалася вежу. Падабалася, бо чарцяня ведала, чаго хоча. Не падабалася, бо гэтыя веды пагражалі і ўнуку, і самому чарцяняці небяспекай. «А ты ўмееш гаварыць па-літоўскі?» – з усмешкай спытаў ён. «Гэта ж, здаецца, не славянская мова». «Я маю на ўвазі не Літву жмуць», – упарта кусаючы вусны, сказаў юнак. «Я маю на ўвазі Літву Беларусь. І потым, вы ж добра ведаеце, адкуль вырасла тая памылка». «Я-то ведаю. А вось адкуль ведаеш ты?» «У мяне брат гісторык, і потым я не глухі. 17 год я чую слова Літва, а да мяне яго ўжывалі яшчэ 300 год.
І тут вежа зрабіў апошнюю спробу павярнуць варасідла, на якім ткаля парка ткала лёс гэтых юнакоў. Нанёс апошні па-сапраўднаму страшны ўдар. Вонкава гэта выглядала як мілы жарт. Дзед наліў сабе яшчэ кубак кавы. І ўсё ж ніякі ты хлопча не беларус. Ты паляк. Праўдзівей кажучы, мазур. Бо твой Амброзій Самойлаў сын Каліноўскі быў з віскай зямлі. Мечнік віскай зямлі. Сын мечніка віскай зямлі, унук мечніка віскай зямлі. А віская зямля – гэта Мазовія. То вы ўсё ведалі самі, разгублена сказаў Кастусь. Нашто ж тады? Ты паляк, хлопча, сказаў вежа. Я ведаю, табе цяжка развітацца з рашэннем, якое зрабіў ты сам. Але гэта вялікі народ, які значна больш ведае аб сабе, чым мы ўсе. Гэтым трэба ганарыцца, а іншых тутэйшых кінуць іхняму лёсу, калі ўжо яны нічога не хочуць. Галоўнае быць чалавекам, сынок. І раптам цішыню парушыў дзіўны прыглушаны гук. Кастусь смяяўся. Смяяўся горка і трохі з'едліва і глуха. Так, Амброзій быў мечнік віскай зямлі, але там жывуць і жмудзіны, і немцы, і палякі, і беларусы. Вы ўзялі няпэўны довад, князь, але няхай, няхай нават і так. Пасля яго мае продкі 170 год жылі на гэтай зямлі. Елі яе хлеб, гаварылі яе гаворкай, умываліся яе вадою, спявалі яе песні. Ды і хіба не ўсё адно, калі я сам лічу сябе лятвінам. Калі я сам лічу сябе лятвінам, беларусам, тутэйшым, назавіце гэта як хочаце. Хіба не ўсё адно, калі дома ў мяне гавораць мужыцкай гаворкай. Калі толькі адзін бацька для людзей ведае тое, што ў нас называюць польскай, якой не разумеюць палякі, бо гэта перакручаныя нашы словы. Вочы ў Кастуся блішчэлі. І хіба не ўсё адно, калі нябожчыца маці не ведала іншай мовы. І браты мае, і я сам не ведаў да прагімназіі іншай. Вы чулі, якая тая адзіная песня, што я помню ад маці? Белыя бярозы пабяліў мароз. Плакаў бы я, плакаў, ды не маю слёз. Ён хлусіў. Кастусь хлусіў словамі гэтай песні, бо якраз у гэтую хвіліну але з трывогаю ўбачыў дзве блакітныя іскры, якія нястрымна папаўзлі па шчоках сябра. «Беларус», – з глухай іроніяй сказаў вежа. «Сябра трызненняў майго ўнука». «Што ж, Бог з табою, сыне. Хай табе доля дае шчасце». І дадаў. «Псіхапаты». Неразумныя, мамчыны сынкі, што пахнуць малаком. Што ж гэта з вамі будзе, га? У той год зноў спасцігла пры Дніпрові страшная летняя повінь. Як насланё нейкая, вада стаяла на ўзроўні з сярэдняй вясенняй паводкі. Дняпро заліў паплавы, яругі, вымачыны. Старыя рэчышчы ператварыліся ў пратокі, ў доўгія азёры. Вада ападала патроху, відаць было, што Дняпро ўвойдзе ў трубу толькі на пачатку верасня. На ствалах дрэў, якія вызваліліся з-пад вады, быў тонкі пушок карэнчыкаў, так доўга стаяла повінь. На ўзгорках карычневая скарынка высахлай твані ляжала, як лямец. І ногі чалавека ламалі яе, пакідаючы дзіркі, у якіх былі відаць чэзлая, жаўтавата-зялёная, бы ў склепе трава. Стала ясна. Сенажаці па нізкіх месцах прапалі. Кастусь за лесем, трымаючы ў руках крыгу, ішлі поплавам. І крыга, разгорнутая падвойная рама, абцягнутая мярэжай, нагадвала вялізнага большага за хлопцаў празрыстага матыля. Ісці было цяжка, ішлі па калену ў вазе, даводзілася грудзьмі пракладаць сабе дарогу ў траве. Малінаві скрыпень казытаў разгарачаны твар, павай чапляўся за ногі. Усё вакол чырванела, бялела, жаўцела. Здавалася, зацвяло бязмежнае плыткае мора, бо травы стаялі ў вадзе засыпанай каляровым кветкавым пылком. Спыніліся на краечку яругі доўгай неглыбокай катлавіны.
Кветкі нібы спыняліся на яе берагах, адкрываючы люстэрка чыстай бліскучай вады. Кастусь адным вокам глянуў мяшок. У ім пераліваліся цьмяна залатыя ліны, халодныя гусцёркі і блакітна-зялёныя малыя шчупачкі. «Аня, дрэнна мы ўхапілі», – сказаў Кастусь. «Гэта яшчэ мала», – алесь быў чырвоны і трохі спаселы. «Вада высокая шкодзіць. Звычайна па старыках разы за чатыры столькі натрасеш, а тут палову дня ходзім. Усё адно цікава, нават лепей, што шмат ходзім». «Нішто», – сказаў Алесь. «Зараз дойдзем да гарадзішча, адпачнем на сухім. А то тут і сесці няма куды». «Як гэта няма куды?» – спытаў Кастусь. І сел аж па самыя грудзі ў ваду. Сядзеў, усмяяўся. Торба з рыбай усплыла і пачала барболіцца больш рухава. «Зручна», – сказаў Кастусь, – «нібы ў цёплай ванні сядзіш. Толькі каб гэта рак за якое месца не хапануў». «Тут іх няма», – сказаў Алесь. «Яны пад карчамі ды пад берагам». І потым мала стала ракаў. Гады тры назад пошасць нейкая па іх прайшла. Берагі аж кіпелі крумкачамі ды варонамі. Гэта яны, мусіць, з гора падохлі. Знайшоўся на іх нейкі свой аляксашка. Выскаліў Кастусь белыя прыгожыя зубы. «А што табе гэта аляксашка?» «А чорт яго ведае. Абяцаю зашмат. А ў самога, калі што і добрае, дык гэта шавялюра і бакі. Да яшчэ вусы. Як пікі. Але гэта ўжо ад цырульніка хутчэй залежыць». І дадаў. «Падбароддзі ў яго бязвольныя, а бязвольныя людзі, ох, якія яны часта бываюць упартыя ды злосныя, на кожным сваім капрызе могуць суседу в'язы скруціць, нібы даводзіць, што ў яго цвёрдасць ёсць». Кастусь баўтануў нагамі ў вадзе. «Справядлівасці, відаць, і тут не будзе. У нас наогул справядлівасць гэтую своеасабліва разумеюць. Чорнага імя Сямашка біскуп сам унію кінуў і сілком пачаў паству ў праваславе гнаць. Тут ужо ўсё, што хочаш, бывае. І страшнае, і смешнае. Смеху на свядома таксама, не дай Бог. У пятлю хочацца такога смеху. То рэжуць людзям бароды, а з тых, хто не хоча, мыць за бараду бяруць. А тут прымусілі уніяцкіх былых папоў бароды гадаваць ды вопратку мяняць. Усе забарадзелі, як казлы». І тут Сямашку данос. «Поп такой і такой вёскі барады нас знарок не хоча адпускаць, а значыць, і надалей перабывае ў гнюснай ерасі, такі ён і гэтакі. Марыць аб аўтакефалі беларускай царквы, спіць і бачыць, каб гасудар ухайдокаўся. Папа туды, папа сюды, папа на допыт. Што, быдла, зламысныя ідэі ў чорным сэрцы гадуеш, аўтакефалі захацеў? А ў манастыр на хлеб і ваду». І галоўнае, ён халера ні ў чым не прызнаецца. Некалькі месяцаў цягалі. Ледзь сапраўды за краты не трапіў. Ужо і прадпісанне было. І толькі потым выявілася, што барада ў папа ад прыроды не расце. Яны шырока разгарнулі крыгу і паставілі яе пад куст, заліты вадою. Але спіною, каб вачэй не папсаваць, палез у хмыз і пачаў боўтаць у ім нагамі. Праз хвіліну Кастусь смыкнуў за вяровачку, і крыла самкнуліся. Загорскі падскочыў да сябра і памог яму узняць крыгу над вадой. У ёй ляжаў, відаць, самлеўшы ад жаху, даволі вялікі шчупак, а побач з ім клаціліся тры цьмяна-залатыя ліны. Ставячы раз пораз крыгу, яны павольна пасоўваліся да гарадзішча. «А чаму гэта, братка, так? Звычайная рыба доўга, мужна, я б сказаў. А чаму гэта, братка, так? Звычайная рыба доўга, мужна, я б сказаў, трымаецца. А шчупак вялікі, моцны, драпежны. Як выцягнеш яго з вады, так і самлее», – сказаў Кастусь. «Я думаю, звычайная рыба, яна працавік. Жыве сабе, б'ецца, штодзёны свой цяжка зарабляе. А гэты хапун, аспід драпежны. Злы чалавек не бывае мужны, так і тут. Пострах ракі, а на расплату, як ва ўсіх такіх, кішка тонкая. Выцягнуць яго, а ён, калі пра чалавека кажучы, у порткі наклаў». Кастусь вырваў з вады крыгу, і ў струменнях плыўкага срэбра яны ўбачылі яшчэ аднаго нерухомага шчупака. І зарагаталі.
Калі яны паселі ля падножжя вялізнага гарадзішча і расклалі сушыць вопратку, Кастусь, абводзячы шырокімі вачыма мора кветак у вазе, сказаў: «Ну і зямля, Бог ты мой, якая зямля! Ды хаця б за прыгажосць, няўжо яна кропелькі шчасця не заслужыла? Скубуць і скубуць, душаць і душаць, 700 год душаць усё цяжэй і цяжэй. Перад іх у хвіліны не даюць, халера на іх». «Это праўда», – сказаў Алесь. Каліноўскі лёг на жывот і глядзеў цяпер на гіганцкую усечаную піраміду гарадзішча. На сляды равоў, на закляклыя схілы, на якіх шумела трава, на самотны дубок, што неяк прымасціўся на краёчку верхняй пляцоўкі, здабываў карэннямі бедны пакорм з цвёрдай, як камень зямлі. «Трымаемся, як той унь дубок», – сказаў Каліноўскі. «На руінах». «Слухай», – сказаў Алесь, – «чаму ты апошнія два дні сумны?» «Ты не думай, братка», – пасля паўзы сказаў Каліноўскі. «Мне добра ў вас, хаця я не звыкла, бо танцуюць вакол цябе і Логвін, і Кердун з жонкай, і Карп з Анежкай, Кандраці, і іншыя. То што?» «Скажы, табе ніколі не было дрэнна ад думкі, што на цябе працуюць многія тысячы людзей? Калі пасяліць у адно месца, атрымаўся б вялізны горад, а вас 6 чалавек. Мне тут пакуль нічога не належыць, а хатнія людзі традыцыі, хаця і разумеюць неабходнасць змен», – стрымана сказаў Алесь. «На зборні 4, здаецца, гады назад падалі галасы за скасаванне прыгону. Ну а ты сам, як думаеш?» «Калі буду гаспадаром, гэтыя людзі атрымаюць волю. У гэтым маё слова. Ведаю, можа, нават і хрыбціну зломяць, але іначай нельга». Над галовамі ў хлопцаў ляцелі на гарадзішчы, нібы штурмуючы яго, сонечныя, сляпучыя белыя аблокі. Уначы, калі хлопцы ўжо ляжалі ў сваіх ложках, да іх прыйшоў на хвіліну стары вежа. Сеў на краёчак кастусёвага ложка, уважна глядзеў на госця. «Ну, як табе тут?» «Мне тут добра». «Слухай, Кастусь, магу табе прапанаваць сёе-тое. Але пачакай да ўніверсітэта тут. Разам за лесам на лета паедзеце. А гэты час будзеш вучыць дзяцей у маёй вясковай школе. І падзаробіш за год на 2 гады, каб па уроках не бегаць. Га?» Кастусь адмоўна пахітаў галавою. «Не. Я разумею вас, пан Вежа, і я вам удзячны, але тут справа больш складаная. Мне трэба потым цягнуць братоў, і да таго ж ён замяўся. І да таго ж, мне трэба хутчэй вывучыцца. Я не маю права рызыкаваць яшчэ адным годам. Я ведаю, ты ніколі не возьмеш ад мяне грошай». «Ніколі», – сказаў Кастусь. «То і дурань. Падзарабіў бы. А то будзеш сядзець на каве з хлебам». Мускулы на шчоках у Кастуся абцягнуліся скурай. «Кава і хлеб», – сказаў ён. «Вада і хлеб. Кроў і хлеб. Ну, гэтай дарогай мала каму дадзена ісці». Кастусь упарта паматаў галавою. «А калі дадзена, дык нельга збочваць. Народ наш без багацця, без зямлі, без мовы, амаль без правоў, і таму варта жыць і сутакацца з ворагам. Хутчэй». «Што ж», – сказаў Вежа, – «бадай, што маеш рацыю». Вежа пайшоў. Хлопцы ляжалі і моўчкі слухалі свежы шорах паркавай лістоты. Спаць не хацелася. Быў самы лепшы час для размовы. «Кастусь, што ты такімі вачыма сёння на галіну Кахнову глядзеў?» «Прыгожая», – пасля паўзы адказаў Каліноўскі. «Закахаўся, бядак?» – Кастусь маўчаў, потым уздыхнуў. «Не, я то ўлюбчывы, я нават... Не, я то ўлюбчывы, я нават вельмі ўлюбчывы, але я, відаць, не маю права. Жыццё не маё. Як гэта не тваё?» «А так? Звычайна ў людзей так. Першае – гэта я. Другое – сям'я, родны дом. Трэцяе – родны горад. Чатвёртае – родная краіна. Пятае – родная зямля, роднае чалавецтва. Ну і кожны любіць сам сябе, амаль усе – сям'ю, большасць – родны горад, частка – радзіму.
І толькі адзінкі любяць чалавецтва. Па-сапраўднаму, а не на словах. Ён сеў і абхапіў мускулістымі рукамі калені. Мы нават да любові да радзімы ў большасці не дараслі. І таму тут больш за ўсё патрэбны людзі, якія прайшлі ўсе ступені. Бываюць такія, багатыя любоўю і нянавісцю. У іх увесь свет узарваны і перакулены. Яны любяць чалавецтва больш, чым радзіну. Яны любяць чалавецтва больш, чым радзіму. Радзіму больш, чым родны дом. А ўсё гэта разам больш за саміх сябе. Яны, разумееш, свабодна аддаюць жыццё і дом, і ўсё для краіны і чалавецтва. І ты хочаш быць такім? Буду вельмі старацца. Што ж, самога сябе я аддам. А каго я маю права аддаць, акрамя сябе? Жонку? Дзяцей? У цемры блішчэлі ягоныя вочы. Не, калі аддаваць, то толькі сябе. Брат Віктар кажа, каханне не павінна вісець у нас на нагах. Наш народ спявучы, таленавіты, горды. І вось яму ўвесь час дзякуюць за дабрыню, седзячы на ягонай спіне. Стукнуў сябе кулаком у грудзі. Песні нашы затаўклі ў гразь, талент распялі на агульнай хлусні, гордасць аплявалі, усё забралі. Зямлю, ваду, неба, свабоду, гісторыю, сілу. А я ўсё гэта люблю. Шапацела лістота. Быццам тысячу-тысяч уздыхаў ляцелі ў адчыненае акно. Нельга больш. Нельга больш цярпець, іначай страцім апошняе, душу сваю жывую. Я таксама даўно пра гэта думаю, сказаў Алесь. Зброі трэба нарадзіць павагу да сябе і да мужыка. І волю нарадзіць таксама зброяй. Я гаварыў пра гэта з сябрамі. З Мсціславам і з ім. Мсціслав хорошы хлопец, ён мне спадабаўся. І майка твая мне спадабалася. Але як табе з ёй быць, калі справа дойдзе да зброі? Не ведаю. А хто яшчэ? У нас у гімназіі ёсць суполка, братэрства Шыпшыны і Чартапалоху. Правда, амаль дзіцячая яшчэ выдумка. Мсціслав, Пятрок Ясюкевіч, Усяслав Грыма, Мацей Бескуповіч і я. Знойдуцца, відаць, і іншыя, стрымана сказаў Кастусь. За апошні час мы трохі сцішэлі. Алесь таксама сеў. Усё ж не фельдфебель над галавою, лягчэй стала жыць. Лягчэй стала жыць? На гэта мне нядаўна даў адказ Алекс де Таквіль. Француз гэты, гісторык, але... Віктар аднекуль дастаў выпіскі з ягонай новай, ненадрукаванай яшчэ кнігі. Пастараюся прыпомніць больш дакладна. Ага. Не заўсёды прыводзіць да рэвалюцыі пераход ад дрэннага становішча да горшага. Часцей здараецца, што народ, які цярпеў без скарг, нібыта не чуючы найбольш страшныя ўмовы, сілком скідае з сябе іхняе ярмо менавіта тады, калі яно робіцца лягчэйшае. Стан рэчаў, які выклікае рэвалюцыю, бывае амаль заўсёды лепшы за той, які быў непасрэдна да яго. І вопыт вучыць, што для дрэннага ўрада найбольш пагрозлівая тая хвіліна, калі ён у ўрад пачынае трохі выправляцца. Зло, якое цярпяліва выносілі, як штосьці непазбежнае, робяцца нясцерпным пры думцы, што можна ад яго вызваліцца. Кастусь стаў на калені і гаворачы глядзеў у парк, дзе білася і тужліва ўздыхала лістота. Так, відаць, і ў нашым становішчы. Тым больш, што царок нічога вялікага не робіць, а так, нібы мёдам злёгку па вуснах мажа. Усё як раней. Дзяржава – паліцэйскі ўчастак. Дзяржава – турма. На твары ў Кастуся зноў з'явілася нешта пакутлівае. Цень нязвіклай і па маладосці год страшнай, непажаданай думкі. Ты раптам зрабіўся падобны на Раўбіча, толькі маладзейшы. Мне ніякавата, уздыхнуў Кастусь. І мне вельмі страшна. Здаецца, я беспаваротна вырашыў. Іншай дарогі для мяне няма. Алесь развёў рукамі. Каб жа ж можна было хоць штосьці зрабіць. Школы на сваёй мове, паступовае вызваленне, тады яшчэ сяк так, але ж не даюць. Не паўстанеш, будзем жыць, як усе,
жэрці, напівацца, паляваць, аціраць ля спадніц. Сумленне страціш, а паўстанеш, таксама страшна. Гэта магчыма і плаха. Голас ягоны сарваўся. Галоўнае, мала нас, мала, адзінкі. Кастусь лёг на спіну, доўгі час маўчаў, глядзеў у цемру бліскучымі вачыма. І пасля сказаў глухім, але цвёрдым голасам, нібы канчаткова вырашыў усё. Не трэба тысячы, каб пачаць. І не трэба ста, каб пачаць. І не трэба двух, каб пачаць.